Усім прывітанне, гэта Чык-чырык, бла-бла-шоу Еўрарадыё, у якім Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў знаёмяць вас з мудрасцю твітарскіх. Твітарскія сваю мудрасць выказваюць па ўсіх нагодах, па тых, па якіх вы хочаце чуць, па тых, на якія вы не хочаце. Ну, пакрысе ўсё ўжо подводзіць вынікі году. Да, слухай, все ўжо в такім настроі, ведаеш, такім на аўтапілоце ўжо святы набліжаюцца, да, і так далей, і так далей. Падавалася б, ніхто не хоча ні з кім срацца, але сур'ёзных тэмаў таксама хапае. Ну, а пачынаем мы, як звычайна, з філасофскага твіта. Сёння аўтар гэтага твіта Элі Кураямі. Японец. Японка. Відаць так, але піша па-беларуску. Ну, ёсць, хапае такіх. Да. І твіт такі. Кожны труп на Эвересце калісьці быў вельмі матываваным чалавекам. Боже мой. Слухай, пра што это, Алексей? Гэта пра тое, што вось акурат сэнс цяперашняга перыяду, конец года, святы, подвядзенне вынікаў. Спыніцеся, сябры, спыніцеся ставіць рэкорды і трошачкі адпачніце, перавядзіце дух і далей не трэба ўзвальваць на сябе больш, чым вы можаце. Не трэба паспець то, што вы не паспелі, ужо не паспееце. Номінацыя «Чалавек года». Окей, у Твиттері. Ну, самаарганізаваліся. Да, Павел Горбач піша, прыйшоў час абраць «Чалавека года» па версіі Твіба і Белтві. Мне здаецца, это дзве версіі, але гэта, ведаеш, як у боксе будзе. Аб'яднаны чэмпіён. HBO. Пішыце свае варыянты. А Павел Горбач нагадвае пра доктарку, якая заклікала паліць людзей, і пра музыку, які сваім талентам скарыў увесь Spotify. Памятаем такога. І я, вот ты памятаеш? Я памятаю. А я не памятаю ўвогуле, што гэта за доктарка, якая заклікала. Нешта там вот в падсвядомасці ёсць, што типа была нейкая там, якая вот... Ну, музыка, это, я так разумею, Арсеній? Абсент, да. Ну, як бы, любоў твітарскіх да абсента яна не праходзіць, відавочна. Літаратурны гурток все ж таки. Вось. Але вот пра гэтую доктарку, вот не памятаю. Ведаеш, гэта значыць, што у нас пасля кожнай праграмы запускаецца рэжым самаачышчэння. І зараз мы гэта дакажам. Глядзі, далей Павел Горбач піша. Яшчэ ёсць і Глеб С., які напісаў пра Варламова, а трансрускія пакрыўдзіліся. Так. Ну, я разумею головой, что это Глеб Семенов с «Осуждаем, обсуждаем». Нешта написал. Але я не памятаю ввогуле, что он там, что он там. И он там облажал Варламова, и он там похвалил Варламова. Я вот про Варламова я памятаю, что Ваня Прус нечто записал про Варламова, партнер Глеба Семенова по «Осуждаем, обсуждаем». А что Глеб Семенов? Ну, але калі пакрыўдзіліся трансрускія, я, правда, што не ведаю, кого менавіта Павел Горбач мае на ўвазе пра трансрускімі, да, то, значит, нешта нармальнае напісаў, хутчэй за ўсё, Глеб Семенов пра Варламова. А вось Варлама што, ўжо больш па-беларуску не выступае? А мне здаецца, выступае, просто хайп скончыўся, движ там мазнулі. Нам гэта вельмі цікава. Рубрика «Себе не похвалишь», ніхто не похваліць. Ну і калі Павел Горбач пачынае выбары чалавека года ў Твіттары, прыходзіць Денис Васильков і кажа: нехта містер Горбач. Горбач. Вось, то бок, ну, а давай ты. Гэта той, хто глядзіць на горы? Горбач. Горбатая, можа быць, гэта гора, не? Не. Відавочна не, па рэакцыі Алексея разумею, што не. Былы-былой. Так. Ёсць такі... Это номинант? Але, бачыш, былы сын былой краіны, карацей. А я думал, што это пра некія романтычныя адносіны. Это Саша Філіпенка. Саша Філіпенка таксама можа быць. Можа, это Саша Філіпенка, наўрад ці. Той ёлупень, ну, ён намінуе ёлупень, што толькі за 8К еўра штомесяц быў згодны перайсці на беларускую мову. Алексей, я не памятаю, хто это быў. Памятаеш гісторыю, што ён кажа, што ўсім беларускамоўным платять, что вот... Как мы по-белорусски размовляли, да? Ну, это, конечно, было бы неблаго. Ведаешь, самоочищение гэта вельмі... Был. Самоочищение гэта вельмі добра, бо без яго мы просто не провели столькі выпускаў Чык-чырыка ў гэтым годзе. Мы б звар'яцелі
недзе на 25-м, думаешь? А я думаю, что недзе так, можа, 30-40? Не, ну мы пачалі з чэрвеня. 45? Новы этап наша. Была пауза, быў адпачынак. Яшчэ і шкадаваў бедную чырвона-зялёную аматарку футбола, гэта, відаць, тое же самае, Это які пра 8 евро. Татьяну. Але ён інстаграмна-тыктокерскі ёлуб, то неча адбіраць узнагароду у твітарскіх. Мне не трэба. Не стаць табе, хлопча, чалавекам года у твітарскіх. А далей, ну, таксама сваіх пералічвае Алеська Роза, Пачварны ці Бубен, а Джипсенко ўсё ж такі вот я за музыку піша. Герой. Цікава, што Джипсенкова ніхто не намінуе. Ну, гэта ж намінацыя такая, мне здаецца, жартаўлівая. Мне здаецца, што тут нават пералічэнне нейкіх рэальных твітарскіх, типа, вось, ён круты, да, ён недарэчна выглядае. Тут все для Стёма, все для вайны. Карацей, далей, развіваем тэму. Па версіі Твібая трэба абіраць не чалавека года, а срач года. Вось гэта падыход чёткі. І можна, ведаеш, канкрэтныя метрыкі, да, колькасць каментароў, там, да, колькасць пакрыўджаных. Пачынаецца ўжо журналісцкія методыкі. У якім па парадку твіце згадалі Гітлера, типа, колькі там паслалі аднога падалей, як бы, ну, конечно, да. Згадаць Гітлера. Срачы года можна реально, вось, ведаеш, размесціць, рэйтынгаваць хорошо. І тут же включаецца аккаунт, пра што Твібай срэцца сёння, памятаеце пра яго? Ён нешта, дарэчы, нешта падздаў. Перастаў нас радаваць, але вось ён ёсць, ён жывы, і адразу ж згадвае. Рэдакцыя аккаунта ў выглядзе абасранага кота ў дэпрэсіі у якасці лепшага срача 2024 года абірае так званую Аршанскую бітву 2.0. О, памятаю. Нават улічваючы, што мы пра гэта не гаварылі ў праграме, бо ў нас тады праграмы не было, а гэта Святлана Ціханаўская падпаліла дупы маскалёў. Наадварот, мне здаецца. Што наадварот? Маскалёў. Я просто памятаю... Згадваючы пра Аршанскую бітву і перамогу у ёй над іміж маскалямі. Константин Астрожскі, 1514 год. 8 верасня. Гэта мусіць быць днём беларускай вайсковай славы калі-небудзь. А я думаю, што это пра іншы срач. Калі ты сказал Светлана Ціханаўская і маскалі, я адразу згадваю іншую цытату з іншага абсалютна паста пра тое, што калі была цытата Каліноўскага, у якой слова маскалі, калі улады маскаля над табой не будзе, беларускі народ памянялі на нейкае іншае, типа... Ну гэта ўжо даўно было, да. Дзе Каліноўскі, а дзе Аршанская бітва? Ён ёй не ўдзельнічаў. Тады, канешне ж, беларусы ў Твіттары напіхалі Святлане Георгіевне панамку, а цяпер фактычна рэабілітавалася. Да, фактычна, што беларусы сталі на яе бок, можна сказаць, у яе шыхты. Падтрымалі нацыянальную лідарку. А так вось і піша беларускага народа. Што яму падабаецца, калі мы аб'ядноўваемся ўсе, і нават калі мы аб'ядноўваемся супраць некага, то ўсё роўна. Пазітыўны срач з пазітыўным вынікам. Пазітыўны срач, сябры, гэта павінна быць такі танізуючы пазітыўны срач у 2025 годзе. Не так-то просто, будучы у камандзе Лукашэнкі, сысці на пенсію. Сваім прыкладам гэта даказвае сам, па-першае, безумоўна, ну не яго меў на увазе Лідзю Михайловну Ярмошину, якая здавалася, якая стамілася варыць боршч, напэўна, на пенсіі. Да, ўжо ты не адчуваш цэнтр выбаркам, ўжо ты ніхто, ўжо ты можаш ездзіць на роўлях, можаш паехаць раніцай у аўтобусах, у паліклініку, ці куды там ідзе табе трэба. Як все робяць, але не. Ярмошину дасталі. Ведаеш, як это... Вы мяне дасталі. Ну, аднекуль дасталі з запаснікаў, там, са скрыні.
подправілі з гарэлачнай ванны з ванны так лежыць ведаеш заведзення якога-небудзь на лежыць каб захавацца найбольш бо потому что яшчэ ж спатрэбілася карацей под выборы Ермошина спрогнозировала что за полковника на выборах проголосуют даже больше 90% белорусов. Потому что люди увидели, что он настоящий мужик, который принес Беларуси мир, стабильность и покой. Слухай, ёй с такими прогнозами трэба купляць латарэйныя білеты. Неблагая думка. То бок, калі ты можаш спрагназаваць 90% лічбаў, якія выпадуць на кубіках. Ну, это вращать обратно. Якія дзяўчына выцягне з ворэчка. Вось гэта ж все дагэтуль ёсць. Реально, вот як яно пачалося, вот эта латарэя калісьці, барабан і так чик, чик. Да. Барабанная палочка. У нас есть джекпот. Да? Ну, такое не чуў ніколі ў сваім жыцці. Адкуль я тады гэта ведаю? Але ладно. Вось. Ну да, давай, набывай латарэйныя квіткі. Будзеш багатай пенсіянеркай. Я думаю, она и так не бедная. Не бедная, ну, але, ведаешь, пару разов выигрывал лотерею. Черный лебедь пиша: секстиллион белорусов проголосует за него. Чего мелочиться-то? Ну, такого вот Ермошина не прогнозует. Прям как за Асада, пиша Ем-Ем. Ну, за Асада апошні раз 95% проголосовала. А да? Бачиш, гэта такая цікавая тэма, которая заўсёды цыркулюе. Чым больш галасуе за дыктатара як бы людзей, ну як галасуе, як бы галасуе. Пішуць, да, як бы галасуе, як бы тым хутчэй канец. Ну, ой, чакаем. Спойлер на выборы от Лидии Михайловны. Нет бы интригу сохранить, пишет нам Мефистофелес. Слухайте, таких этих спойлеров можа кожны першы беларус нагаварыць. Да мы уже нават паспрачаліся, я толькі не памятаю з кім. І моя ставка, што больш за 90. Так. А там ставка... Ніч апанента, ці апаненткі. На піўко паспрачаліся, што менш за 90. Так што... Поглядим. Ну, але пакуль што Лидия Ермошина со своими прогнозами на моим боку. Вечная проблема, Алексей. Что было першым, яйка ці курыца? Не. Як зарабіць грошай на кватэру? Ну вот так. Што піша нам Гомзік. Як людзі зарабляюць грошы? Ну, тыпу, сапраўдныя грошы, каб взять да кватэру набыць. Так. Няўжо ўсе бізнесмены? З іншага боку, Калінінград побач, кватэра, пэўна, пакуль што не найлепшая інвестыцыя. Ну, не. В этом плане что? С таким настроем, типа, завтра война, так что мы будем кватэру куплять? Ну, так. Можно и не жить. Можно и не жить. Вось. Можно жить у шалашы або зямлянцы, купіць намёт сабе і... Жыць трэба, безумоўна. Сёння, незважаючы на тое, што можа адбыцца там нешта страшнае, у будучыні заўжды можа нешта адбыцца. Трах-бабах. Давай. Як мы тлумачым дзіцю пра ядерную вайну? Трах-бабах. Оба. Але, ну, конечно, все равно пытанне застаецца. Так, хорошо, жыць сёння хацелася б. Хацелася б сёння жыць добра, як бы, да, але дзе ўзяць грошай на кватэру. А то бок гэта крытэр добрага жыцця. Калі у тебе ёсць кватэра, уласная нерухомасць. Ты ўжо ведаеш, што ты не будзеш бомжаваць там, я не ведаю, па трасах, па цепла. Я і так ведаю, што не буду. Ну, а калі у тебя не будзе кватэры і грошай, то што ты будзеш? А як? Ну, так... Вот, а як? Вот ведаеш, калі у тебя няма грошай, ты ідзеш працаваць. А ўжо не можаш, вот ты старенькі. Вот, ну, значит, ідзеш... Все, бачиш, вот, а кватэра за спінай, калі ёсць, это уже якое-ніякое, а вот забеспячэнне. Да? Алесь Кароза адказвае: так, сапраўдныя грошы толькі ў бізнесе. Ну, і вельмі эканомна жыць і адкладаць каля 50-80% заробку. Блин, калі адкладаць 80% заробку. Ну, я, по-перше, не могу откладать 80% заробку, у меня на кватэру сыходзіць 80% заробку. Ну, 50 недзе, да? То бок, як бы, і што, все, сидзець у аренды кватэры, нікуды не хадзіць, на грамадскім транспарце не ездзіць. Адкладаць жыццё сваё. Да, але пасля кватэру. Маеш рацыю, адкладаць 80% заробку, это ўсё роўна, што адкладаць жыццё. Я не ведаю, як так можна. Это ведаеш, вось барадаты жарт, который чамусьці зараз шматлікія комікі
форсіць про то, что там пора мяняць даляры іх і так далей. Так вот, у беларусаў, мне здаецца, вельмі такая распаўсюджаная звычка. У нас грошей няма, купілі кватэру. Ну, это поменяли доллары, да, взяли ипотеку. Вось твіт літаральна про тое, пра што ты кажаш. Усё проста. Калі не хапае грошай на кватэру ў Польшчы, просто прадаеш свае 5 кватэр у Мінску, і грошы на кватэру ў Польшчы з'яўляюцца, не бачу праблемы. Калі вас не хапае грошай на кватэру у Нью-Йорку, просто прадаеце свае 10 кватэр у Мінску, і вуаля. Направду, што не. Зараз кошты на кватэры ў Нью-Йорку і у Польшчы, у Варшаве, у Кракаве суадносныя, так што просто прадаеш свае 5 сваю одну кватэру ў Варшаве, свае 5 кватэр у Мінску, як звычайна, да. І на гэтую тэму таксама ёсць твіт, глядзі. Неаднойчы чуў, піша нам Усяслаў Пашкевіч, як цэны на кватэру ў Кракаве параўноўваюць з нью-йоркскімі, а яно недалёка ад праўды. Ані матывацыі, ані жаданне збіраць такую велічэзную суму, каб тут купіць праз 20-30 гадоў кватэру, няма. То бок, пра што піша? Ну, Боўдзіла, слухай, што ён лянуецца? Матывацыю яго няма. А на што ў цябе ёсць матывацыя? Памятаеш, што з матываванымі людзьмі адбываецца? Да пачатку нашай праграмы вяртаемся. Так што Усяслаў Пашкевіч не такі ўжо і дурны. Выбачай, Усяслаў, выбачай, даражэнькі. Вось, а далі глядзі, што пішуць. Альбо OnlyFans, альбо 2-3 айцішныя працы паралельна. Ты што выбіраеш? Ёсць два варыянты зарабіць вялікія грошы. Я пайду на OnlyFans. Ну, конечно, куды тебе айцішныя працы паралельна? Я не асілю. Ну, ладно, нават Тадеуш Падкасцюшка вось тут смайлік ставіць, ён жартуе, сябры. Калі больш сур'ёзна, а ты ўжо матываваўся. Два аккаунты на OnlyFans і одна айцішная праца. Нормально. А калі ўжо больш сур'ёзна, то мне здавалася, што ў Польшчы суадносіна айцішнай зарплаты да кошту цалкам норм, павінна ж нешта заставацца. Ну, вось, калі так адкладваць пару год, то накопіш на першы ўнёсак на іпатэку. Тут хацелася б Тадеушу Падкасцюшку нагадаць, што не ўсе навокал айцішнікі, як бы можа быць суадносіна айцішнай зарплаты да коштаў і норм, але не ва ўсіх як бы айцішная зарплата. Тут з іншага боку, канешне, што ў Польшчы не айцішнікі, няма такого разрыву паміж айцішнікамі і ўсімі астатнімі людзьмі. Ну, але ў Беларусі, дарэчы ж, ёсць не толькі айцішнікі з такім разрывам. Вось взяць Салігорск, да? Там все цэны ў крамах і ў сферы паслуг пад шахцёраў з іх заробкамі. А ёсць яшчэ настаўнікі... Шахцёры ж не ўсе. Настаўнікі і дактары, як бы, да? Вось. Ну, але, карацей, не ўсе айцішнікі, так што для некаторых ўсё ж такі пытанне... Аднолькава карыснае. Пытанне пра тое, як людзі зарабляюць сапраўдныя грошы. Сапраўдныя. Застаецца. А не эти вот біткоіны ваши. І Гікёрс піша нам вось што. У крымінальных навінах часта кажуць пра вялікія заробкі ў наркагандлю. Ага. Мы не прапагандуем, сябры, абсалютна. Што, крымінальныя навіны ці наркагандль? Алексей, наркагандль, зло, наркотыкі зло, ніколі, ласка, не спрабуйце, не карыстайцеся. Але я хочу заўважыць, што твіт-то тонкі. І вялікія заробкі ў наркагандлю, а далі табе даюць кватэру. Нават, ну, аднакомнатную, правда, аднапакаёўку. Ну, там, ведаеш, у тебя суседзі таксама могуць суседзі быць яшчэ, не выбіраеш? Ну, не выбіраеш, але мяняюцца час ад часу. Вось, і як бы ты з гэтымі суседзямі бавіш час. А калі вось цябе не зловяць, глядзі, вось сітуацыя, да? Пачынаеш, ты вельмі на коўскі лёд выходзіш. Тут выходжу на такую думку, што вялікія грошы, вось як піша аўтар тэмы, якую мы тут закранули, нельга зарабіць легальным чынам. Чаму? Ён піша бізнес? Не, ну бізнес, ну вялікія грошы, сапраўдныя грошы, сапраўдныя вялікія грошы, якія ёсць, напрыклад, у Уоррена Баффета, у Билла Гейтса. Ну, легальным зарабілі. Ты упэўнены? Ну, конечно. Там же все вот было. У Ілона Маска. Асабліва Уоррен Баффет. У Пабло Эскобара. Вядомая. Ну, ты параўнаў. Ну. Один в космос ракеты запускае, а другі белым парашочкам. А ведаеш, ну, а хто вот у Беларусі, беларускія алігархі? Все прикормлены. Яны зарабілі гэта легальна? Ну, яны зарабілі... Вось у гэтым і пытанне. Безумоўна, яны зарабілі гэта дзякуючы прэферэнцыям. Вось, я пра гэта і кажу.
карацей цяжка. Ну, але ты што? Ты думаешь, у Илона Маска не было преферэнцыяў? Штурхаеш наших гледачоў на коўскую дорожку? Не, кожны крыміналу сваю коўскую дорожку. Або роўную. Ну, а ёсць яшчэ такі варыянт, сябры. Просто устойлівую, стабільную. Як зарабіць вялікія грошы? Просто ён разам з асноўнай працай па вечарах трохі шыў. Але ў асноўным грошы ў яго праз тое, што атрымаў спадчыну. Это стары жыдоўскі анекдот. Вось яно як. Гірыць кожны раз. Цікава, колькі пакаленняў за намі? Вот заўсёды пытанне, колькі за намі было пакаленняў, але ў нас няма уласнай нерухомасці чамусьці. Дзе наша спадчына? А гэта, дарэчы, было тэмай абмеркавання ў нашай праграме нейкі час таму, і рэальна быў такі твіт. Чаму на захадзе людзі перадаюць адно аднаму? Чаму вот ты атрымаў кватэру ў цэнтры Лондона? І там бабулі, да, і ты можаш все, просто здавай яе і жыві сваё жыццё. Чаму мы так не можам? Таму што вот у нас такія... Таму што все тэрыторыі камуністы адабралі усе дамы ў цэнтры Мінску, на вуліцы Карла Ліпкнехта. Сябры, яшчэ адна тэма пра вялікія грошы. Адна за адной проста ідуць. Так. Захар Касых Харавак піша нам: беларуская апозиция с 2020 года потратила не менее 20 миллионов евро средств Евросоюза на бизнес-тренинги, но не может выяснить, какие. І гэта як бы ў двух косях, то бок гэта некуль фраза ці загаловак. Загаловак, мне здаецца, зараз падкажуць там аднаго беларускага незалежнага выдання. Да, вось судя по синтаксису, піша нам Айки Дроки, это какой-то русский ресурс-первоисточник. Захар Касых піша, фиг его ведае, на чые бабки жыве зеркало. То бок это зеркало. Ну, и ситуация, я тебе скажу. Там недавно был еще один заголовок про визит собачки у Эмираты. Не спихнешь на тое, что гэта нейкі злаўрэдны маскальскі ресурс, значится, вот это злапыхае, да, и выдумывая нешта там про 20 миллионов и бизнес-тренинги. Але я, конечно, скажу, что по факте не было ніякіх 20 мільёнаў на бізнес-трэнінгі. Не было ніякіх бізнес-трэнінгаў. Бізнес-трэнінгі, можа, і былі, але, ну, нашмат менш. Карацей, на іх пайшло. Але все, размулі. Заўжды думайце, каму это выгодно. Як бы, каму выгодно раздзімаць такія нагоды навінавыя. Такія укіды. Беларускія дэмакратычныя сілы. Але вось, напрыклад, Shameless, якога я працягваю не чытаць, але Алексей працягвае колоться, плакаць і чытаць. Вось, піша... Подкидываю табе. Відавочна, да, што б я без тебе рабіў, Алексей? Відавочна, што яны патрацілі гранты на стварэнне трэнінгаў на тэму, як атрымаць гранты на трэнінгі. Классичная ситуация. Тема, да, классичная. Калі у тебя няма грантаў, ты будешь... Тренинг «Як заробить 10 тысяч рублёў, продаю 100 квитков по 100 рублёў». Атрымліваецца разом 1000 або 1000 по 1000, як стаць мільянерам. Да. Ну, что тут сказать? Давай и поставим кропочку. Столькі гэта ўсяго абмяркоўвалі апошнім часам. Вот не, бач, да, апошнім часам на бізнес тратится 33%. Ну, не тратится, направду. Уже там... Карацей, тратьте на культуру, я вам кажу, я вас закликаю, калі ласка. Вось ты закликаешь, тратьте на культуру. Приходить блогер Петрухин. А гэтыя бізнесмены приходить блогер Петрухин самих и кажа: не на то вы тратите. Нахер вашу культуру тратя на падрыхтоўку баявых адзінак, якія ўварвуцца ў Беларусь і зрынуць уладу. А культура ваша это вот ваши эти танцульки, убывание еўрапейскіх грошай. Так что вот ты вот про одно, а табе не буду спрачацца з блогером Петрухиным. Блогером Петрухам. Заўжды Петрухиным. Заўжды ёсць людзі незгодныя. Заўжды ёсць людзі, якія чамусьці лічаць, што мы грошы, якія атрымліваем, трацім неяк не так. То бок ёсць людзі, якія нешта робяць,
А ёсць людзі, якія лічаць, што яны робяць неправільна і надо па-іншаму рабіць. Вот, разумееш, такая вот сітуацыя, такое вот у нас жыццё. Пакажыце ўласным прыкладам і ўсё. Рухаемся далей. Сябры Максім Бай піша: у Мінску лічаць, гэта нейкі прапагандыст там сказаў, што за мяжой жыве каля 3,5 мільёнаў беларусаў. Можна новую Беларусь запусціць. Піша нам Максім Бай, Габрэй прыблізна з такой лічбы і пачынае. А далей адразу ж сам сабе факт-чекіць і папраўляе, што Габрэю было на канец 1948 года 716 700. Мне здаецца, што гэта неслушная лічба ўжо цяпер. А колькі было больш? Хаця, конечно, 6 мільёнаў габрэяў загінулі падчас Халакосту, але мне здаецца, што ўсё ж такі было больш. Вось, але чаму 1948 год? Потому что габрэі стварылі Ізраіль, быў створаны Ізраіль як самастойная дзяржава ў 1948 годзе у траўні. І вось пра што, уласна, піша нам гэта карыстальнік Твіттера: так калі нас 3,5 мільёна за мяжой, давайте створым сваю дзяржаву. Так. Слушная думка. І тады я купіў востраў, нядорага. Так, я купіў памыйку, ведаў, што гэта памыйка, радыактыўная зона, якой народ жыўцом гніе. Таму там ніхто не жыве, таму недорага. Альгерд Бахарэвіч, Сабакі Еўропы. Неблага. Тутэйшы піша нам: трэба знайсці краіну, якая пагодзіцца хаця б даць у арэнду з правам выкупу частку сваёй тэрыторыі, але дазволіць усталяваць сваё права мясцовым пасяленцам. Знайсці хаця б 5-10 пасяленцаў, якія будуць пакутаваць, але рабіць сваю дзяржаву. Пакуль што занадта аптымістычна. Ну, па-першае, занадта аптымістычна 3,5 мільёны. Там гэты таварыш патлумачыў, што ён меў на ўвазе унукаў і праўнукаў тых, хто з'ехалі з Беларусі, там усякія розныя. Бок ён запісваў у Беларусі тых, хто беларусамі сябе ўжо не лічыць даўным-даўно. Умоўна кажучы, зяць Трампа, да? Які нашчадак эмігрантаў з Беларусі. Ну, прыйдзі да яго, скажы: ты ж беларус, давай стварай беларускую дзяржаву разам з іншымі беларусамі. Такое: алло. Але з іншага боку, вось... І не трэба столькі, па-моему, людзей, каб стварыць дзяржаву. Як бы дзяржавы ствараліся нашмат меншай колькасцю людзей. Ватыкане 30 чалавек афіцыйна жыве. Ладно, выспа Сіланд, напрыклад, ёсць. На нафтавай платформе закінуты чувак, ужо там, можа, шмат гадоў, ужо некалькі дзесяцігоддзяў таму абвясціў сваю дзяржаву і все, зарабляе з філатэліі, марачкі выпускае, з турызма. Вось, в'езныя візы ў яго там, я думаю, ёсць. Можа, там нават крама ёсць. На нафтавай платформе. Ну, канешне, 3,5 мільёна беларусаў на нафтавую платформу не змесціцца. Нават 5-10 тысяч, мне здаецца, не змесціцца. Ну, разумееш, у акіяне там стаіць закінутая вышка такая, да? Што піша Твіттер? Можа, гэта адзінае месца, якое варта наведаць падчас ядравай вайны? Падчас адпачынку. Падчас ядравай вайны лепш наведаць Аргентыну, мне здаецца. Яна далёка, і ядравай вайны там не будзе. Антарктыда норм, але халодна. Халодна. Але з пінгвінамі весела. Рэпутацыя у нас, піша Радзіма, на жаль, такое. Ці не ведаюць, ці блытаюць, ці не разумеюць, ці не давяраюць, ці нават ненавідзяць. Да і мы самі, хрен ведае, хто ідзе, куды не ўцякай, куды не бяжы. Не тут, ты чужы. А вось в гэтым-то і прикол. Ніхто нас не пусціць, мае на ўвазе ён на сваю зямлю. У гэтым-то і прикол, што гэта ж ужо у любым разе, як бы хто не хацеў, не будзе Беларусю. Гэта будзе зусім іншая група, супольнасць людзей з іншымі каштоўнасцямі на іншай тэрыторыі. Это будзе новая Беларусь, разумееш? Ну, новая, окей, яна будзе, можа называцца новая Беларусь, але яна не будзе Беларусь у тым сэнсе гэтага слова, які цяпер у яго закладаецца. Хоць і там можа быць беларуская мова, хоць яны будуць пісаць лацінкай, хоць яны, не ведаю, будуць усе святы святкаваць беларускі, але это будуць іншыя людзі на іншай тэрыторыі.
Я б не сказаў так. Не. Калі б габрэі так думалі у 48-м годзе, яны б свой Ізраіль ніколі б не стварылі. Не, ну прабач, ну габрэі гэта габрэі, у іх моцнае даволі Трэба, разумееш, гэта нацыянальнае ядро, нутро, а ў беларусаў яго, мне здаецца, няма. І ў гэтым наша нацыянальная ідэя. Трэба браць і ствараць, а не ныць, што ўсе нешта робяць не так і нічога не атрымаецца. Гэта праўда. Ідзем далей. Сябры, час цудаў, цуды здараюцца. Так. Галоўнае іх заўважыць. Так, і заўважыў Чарнуха. Заўважыў фота, ну і піша такі, што вы на гэта скажаце, атэісты. А на гэтым фота чалавек. Вельмі падобны да Владзіміра Семёновича Караткевіча. Вось так. Які, як мы ведаем, памёр у 1984 годзе. Але можа ён як Элвіс просто навыспаны улетел на Марс. Да, і фота гэта даказвае. Падобную. Ну, што вы скажаце, атэісты, запытваецца Чарнуха. Такі скінуў ладдзю, піша нам Ярослав Лихачевскі. Я так разумею, а Караткевіч выйдзе? Не, скіньце ладдзю. Ну, гэта пра ладдзю роспачы. Ну, зразумела, не трэба свой жарты тлумачыць. Да, значыцца, далей сапраўдныя класікі не паміраюць. Ну, все ж таки, як звыкла, што яны не паміраюць у нейкім іншым сэнсе. Метафізічным, фарычным. Да, такім фізічным. Ну, і нарэшце, спадзяюся, гэтае фота зроблена ў гародні. Караткевіч прызямліўся ў гародні. Можа быць, гэта знак? Ну, добра было б, канешне, каб такія людзі, як Караткевіч, увогуле не паміралі. Да, колькі б ён всего яшчэ напісаў. Але ён жыве ў сваіх творах, у нашых... Ён до 55 вачах, пакуль мы это чытаем. Пакуль мы гэта чытаем. Так што, сябры, чытайце Караткевіча. Ізноў Чарнуха, слухай. Так. Ізноў калядны цуд. Чарнуха. Глядзі. Піша нам што? Зварыў халадзец. Зачысціў. Так. Халадзец зварыў. Ух ты. Жонка не выгнала з хаты. А якія ў вас дасягненні напрыканцы гэтага году? Вось бачыш, дасягненне якое. Ён не напісаў: шаноўныя жыхары Варшавы, дзе купіць халадзец? А ўзяў і зварыў. І жонка не выгнала, а мусіла выгнаць, я так разумею. А што такога у варцы халадца, такога экстраардынарнага? Я адразу згадваю культавы анекдот пра Лукашэнку, які ноччу падыходзіць да лядоўню, адкрывае дзверы, ну там халадзец такі стаіць на талерцы. Да не трасісь ты, я за малаком. Ну, есть такі анекдот, короче. Да. Ліза піша, Ліза Ветрова піша: твоё дасягненне, Саша, ўжо ўсё роўна не пераплюнуць. Быццам бы Лізу жонка можа выгнаць з хаты за тое, можа муж выгнаць, што яна зварыла халадзец. А я, дарэчы, таксама все яшчэ не разумею, чым праблема. Ну, а што не так у халадцы? Калі б да мяне прыйшлі да дома з халадцом, я б сказал... Калі б ён зварыў халоднае ці сцюдзень, то... Пытанечкі пачаліся. Халадзец, гэта ж з хрэнам увогуле цуд. Хлопец у шортах дзеліцца сваімі дасягненнямі, згубіў добра аплачваемую працу, быў у казіно ў Вегасе і нават у плюс выйшаў, а не зліў, не памёр. Паспяхова лічу. Не, сябры, калі мы у такой сістэме каардынат будзем пазітыўныя вынікі года падводзіць, не памёр. Ведаеш, ну, слухай, это дасягненне ў цяперашні час не памерці, а пра працу, калі ты кажаш, што згубіў добра аплачваемую працу. Это, пачакай, это яны аплачваліся добра грашыма, а як было ўсё з псіхалагічнага пункту гледжання? Ну, можа, таксама перажываў чалавек. Там ціск і немагчымасць працаваць, што тыя грошы потым выходзілі бокам, што ты ледзь не памёр, я прапаную альтэрнатыўную трактоўку. Ведаеш, з свету крывых люстэрак. Не згубіў добра аплачваемую працу, а прыдбаў шмат бясплатнага вольнага часу. Шмат вольнага часу. Як табе шмат вольнага часу? Да, з'явілася ў мяне. Люблю. Ебацінатар ёсць і такі нікуды піша: халадзец таксама варыў, але каб не рызыкаваць, не заводзіў жонку.
Сабак сябры все ж таки ёсць заводьте жонка, жонак якія любяць халадзец і будзе вам шчасце, не будете бояться варыць халадцоў як трэба чырвоны сцяжок, да, типа не любіць халадзец. Не red flag. Да. Засталося фінальнае выпрабаванне. Так, якое? Піша нам Буслік has left the буслянка. Окей. Сальцісон. Гэта фінальнае выпрабаванне. Суперфінал. Супер гульня. Усё як мае быць. З галавізнай, вантробамі, часныкам ды ў коўбу. Я наконт коўбы вот только не разумею. Ну, каб усё, напэўна, спрэсаваць. Калі пасля таго не выганіць, гэта сапраўднае каханне. Кахайце і ешце халадзец. Халадзец і сальцісон. Як мы прадвінуліся, канешне, ў свет беларускай кухні, так. Нашмат далей за дранікі. Да, выдатна. А я скажу, што халадзец, вось гэта адно з тых адна з страваў, якую аспрэчваюць як бы все навакольныя дзяржавы, яны прэтэндуюць на тое, што халадзец гэта... Дзеля Бога, калі ласка. Не, так я думаю, што нельга тут вот у крамах прадаецца. Экспрэйправаць, вось так сабе манапалізаваць. Называецца наша. У галарэце. Вот, продаецца всякая... Карп в галарэце. Да, конечно, галарэце. Вось яшчэ... І боршч у палякаў ёсць свой. Да, што не прадаецца ў польскіх крамах, мне здаецца, гэта кружэлкі Макс Коржа, але Макс Корж все роўна ёсць у Польшчы на Нарадовым 9 жніўня, і гэта, канешне, стала адной тэмай для абмеркавання. У свеце. Все квіткі вельмі хутка былі раскупленыя. 5 дзён хапіла. На 70 смеемся з Макса Коржа. І зразумела па справе, піша Міхась Сільін. І ўсё ж я хочу запытацца, хто раскупіў усе квіткі на яго канцэрт у Варшаве? Вы? Мы. Паша, ты купіў квіток? Купіў. Сябры, я шчыра здзіўлены. Я не купіў. Пайду зараз Міхасю Іліну скажу, што гэта я. Або не змог, або не захацеў выбіраць самі. Я табе прадам свой. Такі ты... Зайшоў у каменты да яго ў Инстаграм. Там адмысловы пост ёсць. Кто с какого города, в каком городе сейчас. Уникальный сыповый набор. Донецкая область Украины и ДНР России у адным флаконе. Так нормально. А што ім? А што, вы хочаце, каб яны слухалі шамана, ці там, я не ведаю, там, хто там у іх? Я не ведаю нават шамана. Ніводная краіна не прэтэндуе на Макса Коржа як на халадзец, але ён аб'ядноўвае вот просто всіх. Вот, хай яны лепш яго слухаюць. А прикинь, яны сустрэнуцца все вот этыя людзі на Нарадовым в Варшаве. Нет, а вот уяві, Макс Корж такі са сцэне. Хто з Донецкай вобласці Украіны? Мы! Ён хтосьці зменіць у іхняй свядомасці. Вось я пра гэта. Ён такі, пацаны. Пачынаеце движ. Да. Не хапае фоток. Джипсенков піша, на сегодня вы раскупили, тормозите сегодня движ. Я думаю, што он можа другі канцэрт арганізуе, слухай. Так ён жа адразу пасля таго, як раскупілі квіткі ў Варшаве, абвясціў, што будзе канцэрт у СНД недзе, на тэрыторыі, куды не трэба візы афармляць. Молдова, можа Казахстан. Я думаю, у Казахстане фанатаў Коржа просто выше крышы. Казахстан то СНД увогуле. Я нешта пачаў сумнявацца. Ну ладно. Цуд Германович піша. Прагматычныя грамадзяне з часовым дазволам на жыццё ў Польшчы. Грузія, Армэнія. Адным днём на канцэрт Коржа ў Варшаве і іншым днём на Мінск да таннага стаматолага. Ну, зрэшты, цэны на стаматалогію ў Менскую Варшаве прыкладна аднолькавыя, трошкі даражэйшыя ў Варшаве. У Варшаве, канешне ж, даражэй. Трошкі, но не. Але ведаю людзей, якія з Великабрытаніі лётаюць у Варшаву. Не, ну, это дакладна. Лёталі б у Мінск. Яны лётаюць у Рыху, я ведаю, з Великабрытаніі. Але лепш у Варшаву. А вось, глядзі, лідер Корп піша. Давай лепш ты прачытай. Дурні рагочуць, а ён яшчэ па вадзе, ну, тут памылка. Павядзе, напэўна, павядзе 200 джипаў праз мяжу.
То бок не Зенон Пазняк, не Светлана Вось ён Тихановская. збаўца, вось ён лідар, Макс вось Корж. ён наш Так можна прям з нарадовага ў Варшаве вось гэтых 40 000 чалавек. 70. Ну там не будзе 70. Будзе. Будзе, думаешь? Будзе. Вось гэтых 70 000 чалавек. Па дарозе яшчэ далучацца там. Да, і все, і на мяжу. Тут уже не 200 джипаў, тут уже 2000 джипаў, мне здаецца. Карацей, Макс Корж. Сила. Респект. Ну і сябры, у нас застаўся найлепшы твіт гэтага тыдня. І выглядае ён вось так. Ну-ка. Михалок не тот. Макс Корж не тот. Какабай тоже нет. Что с вами не так? Пытается Иван Шила, аўтар гэтага твіта. Ну, і я думаю, што кожны на яго можа адказаць самастойна. По-свойму, таму подумайте тыдзень і... Але давайте подумаем. Калі все навокал не ты. Можа быть, это штосьці з нами. Там не тое робяць. Можа быть, нам ёсць пра што задумацца. На гэтай ноце, сябры, давайте быць лепшай версіяй сябе, як кажуць цяпер у іншай пачцы мемаў. Так. І давайте развітвацца. Да пабачэння. Пакуль.